Нежный интернет или нижний интернет? Хачу пра яго распавядаць. І Нью-Йорка таксама, тут не забаронена і мэр камуніст. Все адзін на аднога накідваліся, Быць папулярным. што гэты контент робіцца лузерамі для лузераў. $1 мільён. Да ў мяне выбару асабліва не было. Усім прывітанне з вёсцы Бруклін. Маргінез, як справы? Добра справа. Прывітанне усім гледачам з вячэрняга Кракава. Кракава? Окей. Вельмі прыемна. Першае пытанне. Хто такі Маргінез па-за стрымамі? Па-за стрымамі? Ну, па-за стрымамі я не маргінез. То бок не існуе маргінеза па-за інтэрнэтам. Гэта выключна фішка сеціва, у якім можна рабіць сябе выгляд абсалютна іншай персоны і камунікаваць абсалютна іначай у сваім штодзённым жыцці. У сваім штодзённым жыцці я Уладзімір Гайдукоў на ўрабіёлях літаральна на днях скончыў сваю адукацыю у польскім універсітэце. І так, дзякуй. Гэта былі 3 гады досыць сур'ёзных інвестыцыяў, якія ўрэшце рэшт скончыліся тым, што я пасля таго, як 3 гады адвучыўся ў беларускім дзяржаўным універсітэце, потым быў вымушаны пераехаць у Польшчу. Вось прыкладна, можна сказаць, 7 год я ішоў да таго, каб атрымаць звычайны тытул бакалаўра, і нарэшце гэта зрабіў. Адкуль узяўся твой псеўданім? Псеўданім ён узяўся з 2 галоўных крыніцаў. Першая гэта відавочная, вядомы пасаж Зянона Станіславовича Пазняка пра ненацыянальных людзей, агентуру і маргінез. Гэта свайго часу быў досыць вірусны ролик, на якім Пазняк адказвае. Здаецца, гэта было нейкае інтэрв'ю на радыё Свабода. Яго спыталі пра сучасную апазіцыю, і ён выказаўся, што гэта маргінез, якія зайшлі ў тупік. На іх не трэба арыентавацца. Мне спадабалася гэтае акрэсленне маргінез. Яно таксама увайшло ў абіход інтэрнэт-юзераў, так жа, як і слова лапідарнае. Пасля таго, як Пазняк яго ўжыў, адразу зрабілася мемам, і людзі, якія ніколі не чулі ані слова маргінез, ані слова лапідарны, пачалі над гэтым, не ведаю, не тое, каб сцібацца, але прынамсі выкарыстоўваць гэтыя словы ў іранічным кантэксце. Я вырашыў таксама скарыстацца іхняй папулярнасцю, назваўшыся маргінез. А другая крыніца, я хацеў таксама дадаць, што другая гэта характар проста таго, чым я цікаўлюся і аб чым я разважаю на сваіх трансляцыях. Гэта часта досыць маргінальныя кірункі навуковыя, маргінальныя палітычныя накірункі, не агульна прынятыя. Таму маргінез, таму што маргінез гэта тое, што знаходзіцца адначасова і недзе на ўзбочшы гісторыі, і пры гэтым адначасова уяўляе сабой некаторую такую метафору авангарду, тое, што знаходзіцца на пярэднім фронце. Гэта і ёсць маргінез. Наступнае пытанне. Нежный интернет или нижний интернет? Ніжні, так. Нижний. Таму што знізу, так. Што гэта значыць? Што гэта за інтэрнэт такі? Канкрэтна фармулёўка ніжні інтэрнэт – гэта такая постсавецкая расейскамоўная фішка, акрэсленне ўсяго інтэрнэту, які не ляжыць на паверхні, як ніжні. То бок гэта нейкі нішавы контент для сваіх, і часта гэта наогул датычыць нават не канкрэтна андэграундных нейкіх блогераў, контент-мейкераў, а, скажем, людзей, якія раней былі папулярныя, а потым іхні пік папулярнасці прайшоў, і лічыцца, што яны уваходзяць у ніжні інтэрнэт пасля гэтага. Хаця сама з'ява, яна існуе далёка па-за расійскім інтэрнэтам, існуе неверагодная колькасць. Напрыклад, у ЗША нядаўна стаў папулярны Нік Фуэнтас, які да гэтага, да свайго піку славы, фактычна, можна сказаць,
існаваў у такім ніжнім інтэрнэце. І нягледзячы на тое, што ў Злучаных Штатах няма такога тэрміну ніжні інтэрнэт, з'ява такая прысутнічае. Я да гэтай з'явы таксама сябе залічваю, таму што, на мой погляд, ніжняга інтэрнэту сапраўднага, такога, які паставаў бы знізу, гэта абсалютна новая з'ява для менавіта беларуска-моўнага контенту нашай медыйкі. Такога яшчэ не было. Калі ты зразумеў, што хочаш займацца стрымінгам сур'ёзна? Ну, я не сказаў бы, што я займаюся ім сур'ёзна. Любы, хто заходзіў на любы з маіх стрымоў, мог у гэтым пераканацца. І я сам асабіста, і людзі, якія прысутнічаюць на стрымах, любяць падурачыцца, пазабаўляцца усялякімі непрыстойнымі, так бы мовіць, спосабамі, прынамсі, у катэгорыях таго самага верхняга інтэрнэту. У нас там і лаянка, і усялякія нізкага ўзроўню жарты. Карацей кажучы, просто такі бітард стыль інтэрнэту, не ведаю, таго інтэрнэту, які я застаў яшчэ ў 10-х гадах, калі падрастаў як падлетак, дзе ўсё было можна, усе адзін на аднога накідваліся, усе адзін над адным сцябаліся, і ніхто асабліва гэта не ўспрымаў усур'ёз. Я вырашыў, што было б няблага гэтую культуру адрадзіць, а ў беларускім кантэксце яе, ў прынцыпе, стварыць, таму што яе ніколі не было, як я ўжо узгадаў вышэй. Таму, я проста хобі гэта ў мяне такое стрыміць. Ці памятаеш свой першы стрым? Памятаю, так. А што канкрэтна цікавіць пра яго? Тэматыка. Тэматыка, гэта быў проста стрым, на якім я з яшчэ адным чалавекам, які зараз не публічна, не хачу пра яго распавядаць, мы проста сядзелі, абмяркоўвалі розныя навіны, знаёміліся з аўдыторыяй. Гэта быў досыць нудны стрым, там было некалькі чалавек на ім, усяго толькі там, здаецца, максімум чалавека 3. І мы просто сядзелі ў дыскордзе з маім сябрам. Мы гутарылі пра ўсялякае. Гэта нудна было пераглядаць потым, калі я правяраў, просто пераглядаў старыя трансляцыі. А цяпер, калі ўжо стрыміш так цэлымі гадзінамі на працягу, амаль што 2 год, трошки выпрацоўваецца нейкі навык паточнага гаварэння. А тады яшчэ гэта ўсё было на самым пачатковым этапе, бясконцыя нейкія няёмкія паўзы, плюс недасканаласць мовы беларускай, а контент я свой вяду па-беларуску. Карацей, рост некаторы бачыцца. На адлегласці я свае стрымы старыя не пераглядаю, гэта непрыемнае відовішча. Можам мы паразмаўляць пра Беларусь? Можам. Што для цябе сёння значыць Беларусь? Я не ведаю, залежыць ад кантэксту. Самае простае слово Беларусь, што ты адчуваеш? Не ведаю, для мяне Беларусь гэта зараз мой канал. Вось я вяду свой канал па-беларуску, стасуюся з беларусамі. Для мяне гэта ў першую чаргу Беларусь. Зразумеў. Ці адчуваеш ты беларускім аўтарам? Так. Стрымерам, так? На твой погляд, чаго сёння найбольш не хапае беларускаму інтэрнэту? Ой, прасцей сказаць, чаго яму хапае насамрэч гэтаму беларускаму інтэрнэту, таму што беларускі інтэрнэт гэта з'ява, якую у значнай ступені стварылі штучна на вось гэтым верхнім узроўні, як я ўжо сказаў. Не так, як спрабую гэта зрабіць, напрыклад, я і некаторыя мае калегі па YouTube дзейнасці, а менавіта што зверху, калі, скажам, пасля 90-х, пасля разгрому апазіцыі, значная частка яе выехала за мяжу, і тут за мяжой пачалі стварацца розныя цэнтры сілы, рознага роду апозіцыйныя СМІ, там якія-небудзь Белсаты, Еўрарадыё, нашы Нівы, фінансаваныя праз рознага роду заходнія дзяржавы, інстытуцыі, карацей кажучы, знешні такі ўплыў. І гэта ўсё заўсёды было менавіта што зверху. То бок ініцыятыва магла паўстаць з беларускага боку, але для таго, каб гэтыя праекты рэалізаваліся, павінны былі быць таксама зацікаўленасці фінансавыя і ў заходніх партнераў.
як іх цяпер прынята называць. Такога народнага інтэрнэту у нас ніколі не было. У нас увесь беларускамоўны контент заўсёды канцэнтраваўся вакол палітычных пытанняў, вакол абмяркоўвання Лукашэнкі, што вось за 30 дзён ужо нарэшце ён памрэ ці захварэе смяротна, ці вось і пасля яго будзе кіраваць Коленька, а з іншага боку Коленька ён такі прыгожанькі, і дзяўчынкі на яго заглядаюцца, і ён яшчэ і яму падарункі нейкія дарыць, там залатыя пісталеты, а потым ён на біёляга паехаў вучыцца ў Кітай. Ну вось карацей, пра гэта 30 год контент быў беларускамоўны, або ну нават калі сур'ёзныя нейкія тэмы, то ўсё роўна палітычнае, ўсё роўна гэта ўсё заўсёды было, гэта заўсёды адпавядала такому стэрэатыпу, што по-беларуску можна размаўляць выключна пра гісторыю, пра беларускую палітыку і пра саму гэтую беларускую мову. Адрозненне ад таго, што мы бачылі, напрыклад, у расійскім інтэрнэце, дзе паўставалі ўсялякія блогеры, якія здымалі там агляды на гульні, што адразу зацікавіла проста велізарную аўдыторыю дзяцей, падлеткаў у 2000-х, там, 10-х гадоў. Я быў адным з гэтых падлеткаў, якія здымалі, нават калі палітычныя, то ўсё ж такі шоу, як вось у ТСК з ягоным «Акупай педафіляй», здымаліся, не ведаю, тэлефонныя пранкі, просто забаўляльны контент, у які заангажавалася наша беларуская аўдыторыя, а беларускі контент ён нікога асабліва не цікавіў. Ён заўсёды быў пра нейкія складаныя, нудныя, з негатыўным кантэкстам навіны, праз якія толькі хацелася самазабіцца, шчыра кажучы. Плюс да гэтага яшчэ дадавалася бясконцая гісторыя паразаў беларускай апазіцыі. То бок нават калі чалавек цікавіўся палітыкай і патэнцыйна мог быць зацікаўлены ў беларускім кантэнце пра яе, ён бы рана ці позна адышоў, таму што бачыў бы, што гэты контент робіцца лузерамі для лузераў, таму што беларуская апазіцыя, яна створаная прайграваць. Ці ёсць у беларусаў свая асаблівая інтэрнэт-культура? На мой погляд, яна толькі пачынае зараджацца. Мы спрабуем гэта літаральна падняць з нуля. Мой канал, там некаторыя іншыя, тыпу беларусіяны, смаўжа. То бок людзі, якія прабуюць нейкім чынам, робячы беларускамоўны контент, дагрукацца да гэтай велізарнай аўдыторыі ў 10 мільёнаў чалавек, якой можа быць цікава штосьці іншае, акрамя актуальнай палітычнай павесткі. Хаця ёй таксама прысвечаны у тым ліку мой контент. Просто мы спрабуем, ну не ведаю, удыхнуць нейкае новае жыццё у беларускую культуру. Пра Польшу давай. Давай. Чаму ты выбраў менавіта Польшу? Да ў мяне выбару асабліва не было. Я ў 22-м годзе зразумеў, што не хачу мець дачынення да вайны Расіі і Беларусі супраць Украіны. І з'явіўся варыянт з'ехаць у Польшчу, я ім скарыстаўся. Хаця можна сказаць, што я дагэтуль цікавіўся Польшчай, польскай культурай. Яна ў маіх вачах мела такі вобраз кансерватыўнай краіны ў рамках еўразвязу, то бок краіна, якая гатовая стаяць на сваіх каштоўнасцях, незалежна ад таго, што на яе адбываецца неверагодны ціск з Нямецчыны, з Францыі, такіх класычных заходнееўрапейскіх краінаў з абсалютна іншым наборам каштоўнасцяў. А Польшча, яна застаецца кансерватыўнай, яна застаецца з высокім узроўнем рэлігійнасці. У Польшчы забароненыя аборты, забароненая прапаганда камунізму, у адрозненні ад шматлікіх краінаў заходніх, дзе камуністычныя партыі, або, прынамсі, партыі... І Нью-Йорка таксама, тут не забаронены і мэр камуніст. Ну, з Амерыкай там іншая сітуацыя. У вас усё ж такі ёсць першая папраўка у Канстытуцыю, у вас ёсць свабода слова. Польши нема?
У Польшчы няма, і у прынцыпе свабода слова яна існуе толькі ў Амерыцы, калі сур'ёзна пра яе казаць, то бок асноўнае адрозненне свабоды слова на фундаментальным такім узроўні у ЗША і ў Еўропе заключаецца ў тым, што першая папраўка ў ЗША кажа аб тым, што дзяржаве забаронена забараняць людзям выказваць сваё меркаванне, прытрымлівацца нейкай палітычнай ідэалогіі ці вызнаваць рэлігію. А ў Еўропе напісана аб тым, што дзяржава дазваляе выказваць сваё меркаванне і вызнаваць рэлігію. То бок, калі першая папраўка ў ЗША, яна такая антистейт, можна сказаць, яна заўсёды са скепсісам ставіцца да цэнтральнага дзяржаўнага апарату, да ўраду, то ў Еўропе, наадварот, вось гэтая самая свабода слова, яна спускаецца дзяржавай, сваім грамадзянам зверху ўніз, і ў любы момант гэтая самая свабода можа быць попрана. У гэтым асноўная розніца і асноўная прычына, чаму у Злучаных Штатах свабода слова яна працуе, а ў еўрапейскіх краінах не. Хаця, зноў ж такі, трэба адзначыць, што ў Польшчы прастора да выказвання проста, рэчы, якія можна агучыць публічна, вядома, большая, чым у заходняй Еўропе. Напрыклад, у заходняй Еўропе нельга нешта дрэннае сказаць пра прадстаўнікоў ЛГБТ усялякіх групаў, таму што літаральна існуюць законы пра хейт-спіч, якія абмяжоўваюць такія выказвання. У Польшчы, нават улічваючы тое, што такі закон пра хейт-спіч існуе, ён датычыць абразаў на этнічнай, рэлігійнай аснове і палавой, па-мойму, таксама. Але да пакаранняў за абразы на аснове сексуальных арыентацыяў, там вось гэтых самых ЛГБТ плюс каштоўнасцяў не існуе. То бок, так, у Польшчы, як у краіне, пакуль што трымаючыся за свае кансерватыўныя каштоўнасці, ёсць шэраг рэчаў, якія я магу сказаць публічна і не панесці адказнасць. А у якой-небудзь Нямецчыне ці Францыі, ці тым больш Великабрытаніі я, магчыма, ўжо б вымушаны быў адказваць за іх. Што было самым складаным пасля пераезду ў Польшу? Не ведаю, хутчэй за ўсё паклясацца, проста складана было знайсці нейкія новыя колы, нейкія новыя знаёмствы, таму што калі ты прыязджаеш з замежжа як адзін, таму што я пераязджаў не з сябрамі, не з сям'ёй, проста адзін вось прыехаў у Польшчу па праграме Каліноўскага, я прыехаў вывучаць мову, і мне прыходзілася з нуля проста усталёўваць нейкія сувязі, перавозіць у далейшым сваіх сяброў, дапамагаць ім прынамсі з тым, каб пераехаць. Але на першых порах, канешне, гэта было складана, але праз гэта праходзіць абсалютна кожны імігрант па маіх адчуваннях. Таму нават калі сем'ямі пераязджаюць, так ці іначай прыходзіцца іскаць іншыя сем'і, каб з імі сябраваць. Гэта займае час, гэта абсалютна нармальна. То бок я нават не магу сказаць, што гэта неяк сур'ёзна па мне ударыла. Я проста ведаў, што так будзе, я прайшоў праз гэты этап. Можна сказаць, што мой канал у тым ліку з'яўляецца такім адказам на самотнасць, спробай сацыялізацыі, таму што як апынулася інтэрнэт-камунікацыя, яна сапраўды дапамагае ў гэтай справе. 3 рокі, і ці адчуваеш ты сябе дома ў Польшчы сёння? Можна сказаць так. Польшча — гэта краіна, якая мяне прыняла, якая дала мне ахову, якая забяспечыла мяне усім, што я сёння маю. Прычым літаральна, калі я кажу забяспечыла, гэта азначае, што мне дапамагла менавіта польская дзяржава. Польская дзяржава праз
з дапамогай грошай падатчыкаў. Такім чынам палякі самі, якія плоцяць у Польшчы падаткі, яны дапамаглі мне знайсці сабе новы дом, у якім я магу весці у тым ліку сваю інтэрнэт-дзейнасць і не баяцца сесці на некалькі год за якое-небудзь нязручнае палітычнае выказванне або за якое заўгодна выказванне, таму што у Беларусі караюцца любыя незалежныя спікеры у незалежнасці ад таго, выбачаюся за таўталюгі, у незалежнасці ад таго, якія канкрэтна тэзісы яны прасоўваюць. То бок, калі ты будзеш проста незалежным спікерам пра лукашэнкаўскім у Беларусі, ты ўсё роўна сядзеш, калі у цябе няма падвязак сувязяў у сілавых структурах або там у дзяржаўным апараце. Вось, гэта краіна, якая дала мне магчымасць атрымаць адукацыю, якая дала мне магчымасць абсалютна бясплатна вывучыць польскую мову, і нават мне яшчэ даплочвала за тое, што я яе вывучаў. Мне абсалютна няма на што скардзіцца. Польшча — гэта сапраўды мой новы дом. Я бязмежна ўдзячны палякам і Польшчы за фактычна шанец на новае жыццё. Магчыма, калі б я застаўся ў Беларусі, то даўно ўжо сядзеў бы ў турме, а магчыма і не жыў. Таму так, Польшча фактычна выратавала маё жыццё і жыць шматлікіх іншых беларусаў, якія змаглі знайсці свой беларускі дом у Польшчы, таму што гэта літаральна найбольш прыхільная беларусам краіна ў свеце. Вось, самая беларускамоўная, самая беларуская культурная краіна ў свеце зараз, гэта, як не парадоксальна, не Беларусь, а менавіта што Польшча. Што цябе найбольш здзівіла ў паляках? Я б не сказаў, што мяне нешта здзівіла ў паляках. Магчыма, можна сказаць, што у маёй галаве існавалі стэрэатыпы наконт палякаў, што гэта вельмі кансерватыўная такая правая нацыя, і што яна вось проста як... Не ведаю, я магчыма, чакаў больш радыкальнай палітыкі ў Польшчы ў дачыненні, напрыклад, да мігрантаў. Вось, таму што пра Польшчу, прынамсі, у нашай усходняй Еўропе, у постсаўку, ходзіць такі міт, што гэта краіна, якая ледзь не фашыстамі польскімі кіруецца. І якая хоча кіраваць Беларусі. Ну вось так, і ў тым ліку гэта, хаця вось я, напрыклад, шкадую, што Польшча не хоча, кіраваць Беларусю. І гэта, магчыма, таксама можа выклікаць нейкае здзіўленне ў чалавека, калі ён толькі пераязджае і чакае ад палякаў, што яны будуць гэтымі польскімі шавіністамі з плакатаў камуністычнай вось гэтай сучаснай расійскай прапаганды. А апыняецца, што палякі — гэта нармальная еўрапейская нацыя, якая не будуе ніякіх планаў па адбудове нават Польшчы ў межах гэтай другой Рэчы Паспалітай, там з усходнімі крэсамі заходняй Беларусі і Украінай. То так-то польскае грамадства, яно падзеленае, дарэчы, вельмі падобна на тое, як гэта працуе у Злучаных Штатах. Ну, літаральна на две палоўкі, адна з якіх галасуе за умоўна левую партыю, а другая за умоўна правую партыю. Ну, тут у нас літаральна ёсць ваши адпаведнікі, вось як у вас ёсць дэмакратычная партыя, у Польшчы ёсць грамадзянская платформа. А рэпубліканцы польскія — гэта вось права і справядлівасць. І пра права і справядлівасць, якая тут кіравала, ну, можна сказаць, 10 год у Польшчы, хадзілі міты такія, што гэта вось тая правая, кансерватыўная, фашысцкая партыя, што яна прыгнятае мігрантаў, украінцаў, там, што яны абсалютна ніякіх каляровых мігрантаў не пускае на сваю тэрыторыю, што гэта гіена Еўропы, якая там будуе ў тым ліку нейкія канспіратыўныя пляны супраць Расіі, таму што там адны русафобы жывуць, што таксама неправда, таму што, на маё здзіўленне, велізарная колькасць палякаў у школе абірае вывучаць як другую замежную мову, расійскую. Партыя АБВ — это хто? АБВ? ABW, или такой нет партии? Не, гэта не пра Польшчу, здаецца. Окей, давай пра навуку зараз. Чаму менавіта нейрабіялогія? Ну, гэта цікава проста.
Мне здаецца, што неўрабіялогія гэта дысцыпліна, якая больш за ўсё з усіх іншых навуковых дысцыплінаў датычыць нашых паўсядзённых рашэнняў, паўсядзённых практыкаў, нашых жыццяў. Літаральна любое пытанне адносна чалавечых паводзінаў, чаму ён паступіў так, а не іначай, чаму ты ці іншыя рэчы ў мяне выклікаюць канкрэтныя эмоцыі, а не якія-небудзь іншыя, чаму мужчыны адрозніваюцца ад жанчынаў, чаму існуюць расы, ці існуюць якія-небудзь адрозненні паміж людзьмі, прадстаўнікамі розных народаў, расаў, якія існуюць асновы эмацыянальных паводзінаў людзей. Гэтыя ўсе пытанні, яны рана ці позна прыводзяць цябе да вывучэння неўрабіялогіі. Паколькі ў мяне была такая магчымасць у Польшчы паступіць на неўрабіялагічны кірунак, я гэтай магчымасцю скарыстаўся, потым у тым ліку пашырыў гэтую сваю зацікаўленасць на свой канал, таму што я калі абіраў сабе кірунак для навучання, я ў першую чаргу арыентаваўся на тое, каб пра гэты кірунак было цікава з людзьмі размаўляць. То бок прыходзіш у нейкую кампанію, распавядаеш аб тым, што ты неўрабіёлог, і адразу на цябе пачынаюць сыпацца усялякага роду пытання, там, а што такое дэпрэсія, а ці дапамагаюць антыдэпрэсанты, а чым вось адрозніваюцца жаночыя мужчынскія мазгі, а ці пол насамрэч біялагічны гэта спектр, ці там ёсць канкрэтныя два полюсы. І ты пачынаеш улівацца ў дыскусію, усім вельмі цікава пра гэта размаўляць. У тым ліку канал мой на гэтым будуецца, на тым, што я размаўляю з аўдыторыяй на тэмы, якія цікавыя мне. Як вывучэнне мозгу паўплывала на тваё асабістае жыццё? Да на асабістае, мабыць, ніяк і не паўплывала. Як, у прынцыпе, заняцце інтэлектуальнай дзейнасцю, яно далёка не заўсёды адбіваецца на нейкіх практычных рашэннях у тваім жыцці. Я перакананы, што усялякія тэарэтычныя пастраенні, якія людзі схільныя будаваць, калі ў іх вышэй за сярэдні IQ, вось наконт сваіх поглядаў, тое, як яны рацыяналізуюць іх, гэта другаснае ўсё. Гэта тое, што з'яўляецца пэўным вынікам таго, як гэты чалавек збудаваны ўнутры ад нараджэння. І, на мою думку, людзі, яны могуць толькі гэтыя самыя свае унутраныя тэндэнцыі развіваць у сваім жыцці, або наадварот яны іх губляюць, яны сераць іх, вось, не ведаю, як гэта па-іншаму можна сказаць. Любыя чалавечыя погляды, яны так ці іначай сфармаваныя або ягонай будовай фізіялагічнай, анатамічнай, або нейкімі важнымі падзеямі ў жыцці. Таму я не магу сказаць, што неўрабіялогія, яна сама па сабе неяк моцна паўплывала, хутчэй дапамагла некаторыя рэчы лепей фармуляваць, лепей глыбей, магчыма, пазнаць і сфармуляваць самому, каб вось у тым ліку камунікаваць вонкі для іншых людзей. Але так, само па сабе, трэба разумець, што вышэйшая адукацыя, калі гэта сапраўды вышэйшая адукацыя, а не проста які-небудзь гендер-стадыс ці факультэт фізкультуры, гэта рэчы, якія ўсё ж такі існуюць у значнай ступені дзеля саміх сябе, таму што людзям яны цікавыя. Хаця вось у такіх навуках, як неўрабіялогія, у прынцыпе, у навуках гэта выглядае лепей, чым у філазофіі там ці тэалогіі. Мы ўсё ж такі ствараем тэхналогіі, якія потым людзям жыццё паляпшаюць. Прынамсі, яны маюць нам паляпшаць жыццё. Практычнае пытанне. Ці можна навукова растлумачыць, чаму людзі гадзінамі глядзяць стрым? Мабыць, можна растлумачыць, проста навука ўсё ж такі абапіраецца не толькі на нейкія чыста абстрактныя развагі, тэарэтызацыі. Гэта можа быць толькі які-небудзь пачатковы этап,
трэба было правесці эксперымент альбо прынамсі заглянуць у літаратуру. Я гэтым пытаннем не цікавіўся. Мне здаецца, што людзям падабаецца пачуццё нейкай кампаніі. Значная частка маладых людзей атамізаваная. Гэта праблема не толькі Беларусі, у тым ліку Еўропы і Злучаных Штатаў. Атамізацыя грамадства вядзе да таго, што людзі цэлымі днямі, нават калі яны не сядзяць дома, то выходзячы на вуліцу, працягваюць стасавацца там выключна з іншымі людзьмі, выключна там у рамках працы, вучобы, такіх рэчаў, якія яны вымушаныя рабіць. А сур'ёзных сяброўскіх стасункаў у значнай часткі людзей не выпрацоўваецца. Асабліва, калі мы кажам пра маю аўдыторыю, якая ў значнай ступені складаецца з эміграцыі. Людзей, якія, магчыма, толькі-толькі пераехалі за мяжу, і ім патрабуецца нейкае пачуццё кампаніі, таму што чалавек гэта такая істота сацыяльная, якая існуе ў групах. Нам патрабуецца для проста добрага самапачуцця перыядычна трымаць кантакты з іншымі людзьмі. Калі чалавек доўга з людзьмі не стасуецца, у яго можа развіцца дэпрэсія, усялякія розныя іншыя адхіленні, вядучыя у тым ліку да самых непрыемных наступстваў. У выпадку дэпрэсіі гэта ў прынцыпе смяротна небяспечная хвароба. І людзі сябе такім чынам ратуюць ад самотнасці, я гэта бачу так, таму што большая частка аўдыторыі, якая здольная гадзінамі, 6 гадзінаў проста, як мае стрымы зараз трываюць, сядзець, там слухаць, хтосьці сабе ўключае гэта падчас шпацыру, хтосьці займаецца нейкай механічнай працай і фонам слухае. Як, напрыклад, пакаленне трошкі старэй глядзела тэлебачанне. Напрыклад, гатуючы якую-небудзь страву на кухні, трэба было, каб нешта бубнела на фоне. Вось у значнай ступені механізм падобны на тэлебачанне. Толькі у выпадку са стрымерам выбор нібыта трошкі больш, якога стрымера канкрэтна глядзець. Ці робяць сацыяльныя сеткі нас больш шчаслівымі? Залежыць ад дэфініцыі, што значыць быць больш шчаслівым. Здаровае існаванне. Да не ведаю, насамрэч, ці робяць сацыяльныя сеткі нас здаравей. Я думаю, што насамрэч сацыяльныя сеткі яны нас у прынцыпе асабліва не змянілі як грамадства. Асабліва зараз гэта ўсё вяртаецца на свае колы, таму што у перыяд, калі інтэрнэт толькі пачаў з'яўляцца, проста як тэхналогія, сапраўды гэта была такая прастора свабоды, якая ў некаторай ступені змяніла нашыя грамадствы, змяніла культуру. Значная колькасць людзей проста выехала на тым, што яны рабілі нейкі прасцейскі контент, які ніколі не прайшоў бы на тэлебачанні ці ў прэсу, але за кошт таго, што яны рабілі яго менавіта ў сеціве, яны нарабілі сабе цэлыя маёнткі. Велізарныя грошы людзі зараблялі па ўсім свеце. На тым, што гэта была такая свабодная, некантраляваная ў значнай ступені спецслужбамі і іншымі дзяржаўнымі структурамі. Вось такая пляцоўка, такая пясочніца глябальная. Але паступова гайкі пачалі закручваць, і я б сказаў, што сёння інтэрнэт, ён мала чым адрозніваецца па сваёй сутнасці ад класычных медыя, такіх як тэлебачанне, тое ж самае газеты, журналы, проста тэлефонная камунікацыя. Гэта ўсё збольшага прыйшло да канкрэтных нейкіх законаў, якія абмяжоўваюць. Людзі зрабіліся нашмат асцярожнейшымі ў сеціве. Да і нават без гэтых законаў, калі проста паглядзець на дынаміку чыста рыначную, то немагчыма бясконца выязджаць на тым, што вось ты ствараеш контент у інтэрнэце. Рана ці позна фармуецца гэты базіс людзей, якія знайшлі сабе сваю нішу, якія яе занялі, і ты ўжо на гэтую самую нішу не прыйдзеш. Ты ўжо не будзеш, не ведаю, калі вось
узяць якіх-небудзь старых летсплеераў, якія здымалі праходжанне гульняў, вось самы, не ведаю, ці гэта ўсё яшчэ актуальна, раней самы папулярны канал, самы вялікі на Ютубе быў PewDiePie. Гэта проста чалавек, які здымаў ролікі пра камп'ютарныя гульні для дзяцей, і на гэтым стрэліў. У яго там мільёны, ледзь там, ну, не сотні мільёнаў падпісчыкаў, здаецца, на Ютубе. Хаця я магу памыляцца. Карацей кажучы, пэўны час гэта быў самы вялікі канал на Ютубе. І вось другім PewDiePie'ем ты ўжо ніколі не станеш, таму што гэтую нішу занялі. І прыходзіцца шукаць драбнейшыя нішы. Прыходзіцца шукаць сабе, ну, літаральна, вось месца пад сонцам, а застаецца яго не так шмат. У гэтым сэнсе так, інтэрнэт ён змяніўся. Зараз я б сказаў, што хутчэй на нашы жыцці ўплываюць канкрэтныя тэхналогіі, якія працуюць у інтэрнэце, вось як штучны інтэлект, які вось зараз фактычна выконвае для нас тую ролю, якую для папярэдняга пакалення ці пакалення яшчэ раней выконваў інтэрнэт. Гэта літаральна тая рэч, якая у сучаснасці кардынальна можа змяніць нашае жыццё, але праз некалькі пакаленняў я ўпэўнены, што і штучны інтэлект рана ці позна проста будзе ўспрымацца як нармальная частка чалавечага жыцця, і гэта не прывядзе да нейкай рэвалюцыі ў людскіх стасунках. Ты сам пачаў размаўляць пра глобальны інтэрнэт. Як ты лічыш, ці становіцца інтэрнэт больш добрым ці больш агрэсіўным сёння? Інтэрнэт, на жаль, робіцца не тое, каб больш добрым. У інтэрнэт патрапіла сёння вельмі шмат людзей, якія не разумеюць інтэрнэт-культуру. У мяне пра гэта быў ролік на канале, я неаднаразова гэтую тэму падымаў на сваіх стрымах. Людзі, не ведаю, гэта, магчыма, і нейкія культурныя, у тым ліку, змены, таму што тыя ж самыя людзі, якія існавалі разам са мной у гэтым інтэрнэце дзясятых, дзе ўсё было можна і ўсім было на ўсё начхаць, на любыя абразы, на любыя супярэчлівыя думкі, то цяпер тыя ж самыя людзі, яны проста, ну, гатовыя абразіцца на абсалютна што заўгодна. Чалавека дураком у інтэрнэце назавеш, і он на цябе абразіцца і пойдзе пісаць на цябе заявы ў пракуратуру, ці ў суд, ці, не ведаю, у залежнасці ад таго, як канкрэтна ў каго гэта працуе у ягонай прававой сістэме. Асноўнае, што я заўважыў, гэта менавіта што пакрыўджанасць. Велізарная колькасць людзей нібыта мае нейкія сур'ёзныя псіхалагічныя праблемы. Магчыма, гэта выклікана нейкім міжнародным крызісам, у тым ліку нестабільнай эканомікай, нестабільнай прававой міжнароднай сістэмай, войнамі, вось у тым ліку вайной Расіі супраць Украіны, коронавірусам. То бок такая, магчыма, дэстабілізацыя глобальная, яна паўплывала на нестабільнасць чалавечых псіхікаў, і цяпер яны, вось гэты парог, які мог іх затрыгерыць, які мог выклікаць у іх моцныя эмоцыі, ён быў значна абніжаны. І цяпер любая абсалютна там колькі-небудзь адхіленая ў левы ці правы бок думка ў інтэрнэце, яна адразу выклікае нейкую буру, навальніцу абсалютна неадэкватных і негатыўных эмоцыяў. І я на сябе таксама гэта адчуў нават у беларускім кантэксце. Выклікаюць навальніцу, вельмі прыгожыя слова. Інтэрнэт і навука. Чаму людзі ўсё радзей умеюць доўга канцэнтравацца зараз? Ну, зноў ж такі, я б не сказаў, што гэта рэальна сур'ёзная праблема. Вось ты сам узгадаў, мы ж на ты, мы на ты, так. Ты сам узгадаў сёння, што людзі глядзяць стрымы цэлымі гадзінамі, то бок ім хапае увагі на тое, каб на гэтым канцэнтравацца. І я хачу звярнуць увагу тваю на тое, што у асноўным аўдыторыя такіх стрымоў, такіх long watch, long, не ведаю, hear стрымоў,
гэта маладыя людзі, гэта людзі майго пакалення, а людзі ну, гадоў на 10 старэйшыя, яны ў асноўным сядзяць там у тыктоку якім-небудзь, і яны вось літаральна вось гэты стэрэатып пра нейкіх 16гадовых зумераў тиктокераў, ён абсалютна не мае ніякага ну, ніякай рэпрэзентацыі ў рэальнасці, таму што маладыя людзі, яны сядзяць зараз у інстаграме ў асноўным. У мяне літаральна амаль што ніхто са знаёмых не карыстаецца тыктокам, таму што ну, там проста відосы нецікавыя. Нашмат цікавей зайсці ў інсту і паглядзець рылсы пра Джорджа Дроіда, там, паслухаць усялякія рэміксы на Кані Веста з ягонай песняй на літару N. Гэта значна больш адпавядае культуры ну, майго пакалення. То бок, калі кароткія відэа, то менавіта такія, але ў асноўным мы любім слухаць штосьці фонам, у тым ліку стрымы. А людзям старэйшым нават складана патлумачыць канцэпцыю стрыму, таму што яны глядзяць, ёсць нейкае відэа на Ютубе, так? Стрым ён жа прайшоў, запіс з яго захаваўся. Яны глядзяць, яны нават не разумеюць, гэта памылка, мабыць, нейкая. Відэа ідзе 6 гадзінаў. Што можна рабіць на відэа 6 гадзінаў? Людзям проста, а асабліва, калі пачынаеш тлумачыць, што падчас гэтага стрыму людзі плоцяць табе грошы за тое, калі ты глядзеў відэа проста... А? У цябе вогнішча, калі стрым ідзе вогнішча, то есть ты глядзіш на вогнішча. Так, я гляджу на вогнішча, і перыядычна мне людзі плоцяць грошы за тое, каб я глядзеў на вогнішча, каб я глядзеў на іхнія відэа і іх каментаваў. І вось гэта зусім, гэта ўжо той узровень, калі немагчыма патлумачыць людзям, ну, ўжо нават за 35, скажам, ну, або там, ну, за 40, скажам. Звычайна немагчыма патлумачыць канцэпцыю стрымінгу таго, што ёсць людзі, якія сапраўды гатовыя плаціць грошы за тое, каб хтосьці іншы паглядзеў разам з ім відэа і адкаментаваў. Гэта я не ведаю. У маім дзяцінстве была такая з'ява, калі кампутер быў яшчэ далёка не ў кожнай хаце, і дзеці збіраліся проста ў кагосьці на хаце, каб паглядзець, як хтосьці іншы, вось іхні сябра, гуляе, там у які-небудзь сталкер, там КС-ку, ну, гульні, якія былі папулярныя ў тыя часы. І людзі проста сядзелі і глядзелі, і каментавалі ўсе разам. Вось гэта прыкладна тое ж самае, толькі перанесенае ў сеціва. І нібыта менавіта маладыя людзі гатовыя засярэджваць на гэтым увагу менавіта на такім доўгім кантэнце. То бок, людзі маладыя, так, яны больш атамізаваныя, яны менш схільныя да блізкіх чалавечых стасункаў, але не сказаў бы, што праблемы з увагай – гэта маштабная праблема, якая вымагае тэрміновага вырашэння. А ці можа сёння інтэлектуальны контент быць папулярным, як ты лічыш? Інтэлектуальны контент сам па сабе не можа быць папулярны, гэта немагчыма. Проста па ягонай прыродзе. Большая частка людзей, яна валодае сярэднімі інтэлектуальнымі здольнасцямі, а для таго, каб спажываць сапраўднае, і гэта не маё асабістае меркаванне. Любыя тэсты, напрыклад, на IQ, якія накіраваны для таго, каб замерыць чалавечы інтэлект, яны закладаюць, што большасць папуляцыі будзе мець сярэдні IQ. І Просто большасць людзей, яна не ідыёцкая, гэта не дэбілы, не дуракі. Большасць, яна проста сярэдняя. А калі мы кажам пра інтэлектуальны контент, ну, менавіта інтэлектуальны, якія-небудзь лекцыі універсітэцкія. Вось ляжаць універсітэцкія лекцыі з якога-небудзь, напрыклад, MIT, Масачусетскага інстытуту тэхналагічнага з Амерыкі. Яны ляжаць у сеціве, і там прагляды, ну, максімум 1000. Гэта глядяць проста іншыя студэнты з іншых якіх-небудзь навучальных установах, якія там не вучацца і проста хочуць трошкі зразумець, як яно у найлепшых, у топавых універсітэтах. Якія-небудзь сур'ёзныя інтэрв'ю на інтэлектуальныя тэмы, там, датычныя навукі, філазофіі, высокай культуры,
ну гэта ж усё не набірае праглядаў на Ютубе, і гэта і не набірае высокіх тыражоў кніжных. Гэта заўсёды была задачай досыць абмежаванага колу людзей. Вось досыць абмежаванае кола людзей можа сябе пацешыць тым, каб займацца нейкай інтэлектуальнай дзейнасцю, працай або хобі, таму што такія таксама прысутнічаюць. Вось. Але ёсць іншыя варыянты проста. Ёсць варыянты міксаваць інтэлектуальны контент з інтэрнэт-культурай, вось гэтай самай ніжняга інтэрнэту. І тады, міксуючы проста, вось ведаеце, як трэба у кого домашнія жывёлы былі, і яны хварэлі, трэба было даваць, напрыклад, сабаку якую-небудзь пілюлю, якую ён просто так не хацеў бы прыглынуць, потому што яна не смачна, яна часта горкая якая-небудзь і просто выглядае непрывабліва. І прыходзіцца розным чынам гэтую самую пілюлю хаваць у якой-небудзь котлеце, там, у якім-небудзь слодычы, каб гэты самы сабака ці іншая жывёла ўсё ж таки праглынула і па выніку вылікавалася. Вось прыкладна тым же самым займаюся я, калі на сваіх стрымах у прамежках абмеркавання там якога-небудзь Олега Фрэна там ці гэтага Янку Дарашэнкі, відосаў Шабуцкага і не ведаю, што з такога вясёлага яшчэ апошнім часам было. Не ведаю, якія-небудзь палітычныя відосы забаўныя, зноў ж такі. Вось паміж усяго гэтага я магу пракінуць якія-небудзь тэйкі, якія я сапраўды лічу важнымі. Вось, напрыклад, пра тое ж самае IQ, пра біялогію пола, рэчы, якія я лічу важнымі, высокімі, інтэлектуальнымі, але без вось гэтых нізменных жарцікаў там туалетных, без пасылак на маргінальшчыну, там у тым ліку з польскай культуры, без таго, каб на данаты, на алерты паставіць Канановіча, гэта не атрымаецца ўсё прасунуць. І людзі, яны прыходзяць паглядзець на смешнявачкі, пазабаўляцца, пахіхікаць, а між іншым ім проста ў галаву ўбіваюцца тыя думкі, якія я лічу правільнымі. А што, на твою думку, забівае сучасны YouTube? YouTube беларускі ці наогул? Наогул. Цэнзура. Мне няма чаго хіба яшчэ дадаць. Цэнзура, спецыфічнае аўтарскае права, якое дзейнічае ў рамках Ютуба. То бок табе можа прыляцець які-небудзь страйк за музыку, за выкарыстанне відэаматэрыялаў з іншых каналаў, што сур'ёзна досыць абмяжоўвае твой творчы патэнцыял. Гэта забівае, можна сказаць. Можна сказаць, што забівае таксама ў значнай ступені сама канфігурацыя ютубаўская, таму што пачаць з нуля які-небудзь канал на Ютубе і сапраўды дамагчыся высотаў, што там у колькасці аўдыторыі, што ў заробку, пачаць сапраўды зарабляць на сваёй інтэрнэт-дзейнасці зараз досыць складана. Але гэта акурат натуральны працэс, няма на што скардзіцца. Калі канкрэтна скардзіцца на YouTube, то гэта будуць выключна тыя самыя цэнзурныя абмежаванні, плюс незразумелая праца алгарытмаў Ютуба, якая заўсёды была, дастасоўванне да якіх заўсёды было нейкім гаданнем на кававай гушчы, зразумець вось канкрэтна які ролик зляціць, якой працягласці контент ты павінен рабіць, каб YouTube распазнаваў твае відэа як патэнцыйна цікавыя і прапаноўваў, проста кідаў іх людзям у рэкамендацыі. Для гэтага таксама патрабуецца некаторы досвед. Так, існаванне на Ютубе, разуменне таго, які контент залятае, які контент YouTube не любіць, разуменне таго, што YouTube не любіць, калі контент пачынае мяшацца, калі ў цябе мяшаюцца там кароткія відэа з даўгімі стрымамі. Гэта таксама для алгарытмаў непрыемлема.
Ну і больш затое існуюць літаральна там ценявыя баны усялякія, калі людзі нават не парушалі канкрэтных правілаў і не ведаюць аб тым, што на іх накладзеныя абмежаванні, пры гэтым іхнія каналы, напрыклад, перастаюць выдавацца ў агульным пошуку. Такія выпадкі таксама вядомыя, і некаторыя з такіх выпадкаў прывялі да смерці цэлых мільённых YouTube-каналаў свайго часу. Таму так. Пра штучны інтэлект. Ці стане штучны інтэлект канкурэнтам для стрымераў? Як ты лічыш? А якім чынам ён мог бы зрабіцца канкурэнтам? Ну, не маргінез сядзіць, а штучны інтэлект. А, ў гэтым сэнсе? Не, я сумняюся, таму што, як я ўжо сказаў, асноўны механізм я бачу ў тым, што людзям цікава трымаць сацыяльную нейкую сувязь са сваім стрымерам, разумець, што гэта таксама жывы чалавек, з якім можна сябе або атэісамляць, або сябе яму супрацьпастаўляць. А са штучным інтэлектам гэта так не працуе. Прынамсі, здараліся, канешне, выпадкі, калі людзі пачыналі літаральна ўспрымаць штучны інтэлект за жывых людзей. Гэта нават сваю назву нейкую атрымала, я ўжо не памятаю. Яшчэ на этапе, калі гэты штучны інтэлект, ён быў прадстаўлены такімі досыць прымітыўнымі чатамі, якія літаральна проста ілюстравалі ўсе твае адказы нейкімі простымі словазлучэннямі, на іх адказвалі. І прымітыўнага склада людзі, так скажам, яны сапраўды пачыналі верыць, што вось у штучнага інтэлекту ёсць эмоцыі, ёсць свядомасць, нейкае ўнутранае я, і што такім чынам гэтая тэхналогія заслугоўвае на, скажам, якую-небудзь ахову з боку права, там, на правы штучнага інтэлекту. Калі нават не на ўзроўні людзей, то не ведаю, там, на ўзроўні якіх-небудзь правоў жывёлаў. Здараліся такія выпадкі, але яны ўсё ж такі адзінкавыя, і большасць людзей здольная адрозніць, нават калі не канкрэтна ў сітуацыі, там можна памыліць на якім-небудзь відэа, сказаць, што гэта, скажем так, можна паглядзець якое-небудзь відэа ў інтэрнэце і не быць упэўненым, што гэта не штучны інтэлект яго згенераваў. Але калі гаворка ідзе пра стрымера, пра чалавека, якога людзі глядзяць там на працягу доўгіх гадзінаў, то людзі ўсё заўважаць, і ім проста перастане быць цікава. Іначай бы гэта ўжо даўно паўстала, і гэта зрабілася б нейкім сур'ёзным інтэрнэт-феноменам. Што ў развіцці цябе захапляе, а што насцярожвае? Мяне насцярожвае, у прынцыпе, канцэпцыя штучнага інтэлекту, таму што, на мой погляд, тэхналогіі, яны патрэбныя нам пастолькі, паколькі дазваляюць усялякую жмудную, нудную працу скідваць на роботаў. Роботаў у шырокім разуменні гэтага слова. То бок хочацца нам котлетку зрабіць, і замест таго, каб наразаць мяса і, не ведаю, малаткамі якімі-небудзь яго біць, каб яно змягчэла, проста бярэм яго і ў мясарубку закручваем, атрымліваецца фарш. Вось, і гэта атрымліваецца хутчэй. У нас шмат часу вызваляецца на тое, каб займацца там, у маім выпадку там займацца, не ведаю, праглядам фільмаў, дыскусіямі ў інтэрнэце, сваёй інтэрнэт-дзейнасцю, вядзеннем блогаў, стрымаў, такіх больш нейкіх высокіх чалавечых, нашых унікальных практыкаў, таго, чым не могуць займацца нават нашыя бліжэйшыя родзічы ў жывёльным царстве, якія-небудзь шымпанзэ. І мы як людзі, якія валодаюць мовай, якія валодаюць сур'ёзнымі здольнасцямі памяці, якія ствараюць культуру, перадаюць яе праз пакаленне,
Мы павінны займацца гэтымі людскімі рэчамі, а не там, скажем, бегаць па лесе і лавіць кабана, каб яго з'есці потым. Вось, у нас павінен быць час на гэта. Ну, прынамсі, калі мы, ў прынцыпе, здольныя так, на ўспрыняццё высокай культуры, інтэлектуалізму нейкага і вось гэтых усіх рэчаў, якія, ну, так-то, па сутнасці, для большасці насельніцтва будуць падавацца душнымі, але это іншае пытанне таго, наколькі сучасная медыцына, яна пакідае у нашых папуляцыях некарысныя гены. І гэта адбіваецца і потым на палітыцы, таму што людзі з дэфектыўнымі генамі пачынаюць масава галасаваць. Ну да ладно, пытанне было пра іншае, пытанне было пра штучны інтэлект. Вось, што мяне пужае, так, што мяне ў ім пужае мяне менавіта тое, што тыя заняцці, якія з'яўляюцца выключнымі для чалавека, яны цяпер перакідваюцца на штучны інтэлект. То бок, замест таго, каб напісаць песню, мы можам сказаць штучнаму інтэлекту напісаць песню, і ён напіша. Здавалася б, у нас з'явілася шмат вольнага часу, але чым мы будзем займацца ў гэты вольны час, калі ўсе нашы унікальныя практыкі, унікальныя заняткі цяпер выконвае штучны інтэлект. То бок, з цягам часу проста вось гэты самы інтэлектуальны слой грамадства, ён можа знікнуць, таму што інтэлектуальнымі усялякімі інтэлектуалізмам і эстэцтвам будуць займацца машыны, а насельніцтва яно проста будзе выкарыстоўвацца машынамі для таго, каб размнажацца, уласна кажучы. Ці дазволіў бы ты ІІ цалкам капіяваць сабе? У якім фармаце? Таму што, ведаеш, быў такі фільм, «Муха» называўся. Глядзеў фільм «Муха»? Вось, там навуковец па сюжэце... Так, гэта фільм жахаў. Там па сюжэце навуковец стварыў апарат, у который, калі заходзіш, то там дзве капсулы ёсць. Калі ў одну капсулу ты заходзіш, то праз некалькі хвілінаў ты апыняешься у суседняй капсуле. Такая тэхналогія тэлепартацыі. Толькі тэхналогія гэтая прадугледжвае, што вось калі ты заходзіш у першую капсулу, з якой будзеш перамяшчацца, твае ўсе клеткі, яны паміраюць, твой арганізм знішчаецца цалкам і нанова ствараецца ў гэтай суседняй капсуле. То бок ты фактычна паміраеш, і ў суседняй капсуле ствараецца твой абсалютны клон. Але гэта ўжо не ты ўжо памёр. Вось ты зайшоў у капсулу тэлепартацыі, і ты памёр пасля гэтага. Муха села на вуха і з мухай... Так, з мухай, але вось я думаю, што гэты фільм жахаў, ён бы працаваў добра нават без мухі. Таму што можна было б гэта разыграць так, што чалавек, які быў створаны з дакладнасцю да малекулы, наноў, гэта не той же самы чалавек у любым выпадку, які вось... Пачакай, ты глядзеў муху на касеце ці на дыску? Не, муху я глядзеў ужо ў лічбавым фармаце. Давай паговорым про людзей. Чаму людзі сёння так моцна шукаюць супольнасць у інтэрнэце? Ну, вынікае, тут пытанне хутчэй трэба задаваць, чаму людзі такія самотныя, а тое, што яны шукаюць супольнасць у інтэрнэце, гэта акурат натуральна, таму што гэта прасцей. Прасцей зайсці ў інтэрнэт, дзе ўжо існуюць нейкія клубы па інтарэсах, у які ты далучаешся адным клікам мышкі. Цікавейшым пытаннем хутчэй з'яўляецца, чаму людзі патрабуюць, у прынцыпе, такой інтэрнэт-камунікацыі, чаму людзі менш здольныя на камунікацыю IRL, як то кажуць, in real life. І я б не сказаў, што ў мяне ёсць адказ на гэтае пытанне. Па-мойму, скідванне гэтага ўсяго на інтэрнэт, як першапрычыну, гэта сур'ёзнае спрашчэнне, занадта сур'ёзнае, каб ім карыстацца. І мне здаецца, я недастаткова на гэтую тэму раздумваў. Ці адчуваеш ты адказнасць перад сваёй аўдыторыяй?
Ну, глядзячы за што, я адчуваю адказнасць перад аўдыторыяй, каб, напрыклад, у тых тэмах, у якіх я разбіраюся, яны атрымлівалі даставерную інфармацыю. І у тым ліку інфармацыю, скажем так, шырокую аб існаванні розных канцэпцыяў, думак на адны і тыя ж пытанні, каб яны, напрыклад, не пераймалі проста маё меркаванне па нейкім пытанні. Вось, скажем, у мяне быў стрым, літаральна на днях у пятніцу мы размаўлялі пра бінарнасць полу, пра тое, ці з'яўляецца біялагічны пол спектрам, ці вось там ёсць нейкі канкрэтны падзел на мужчын і жанчын. І першую палову стрыму я распавядаў пункт гледжання, якога я сам не прытрымліваюся, аб тым, што пол – гэта спектр. І я проста прадстаўляў аргументы супрацьлеглага боку, каб потым іх разбіраць, крытыкаваць і разбіваць. Але каб іх разбіваць, іх спачатку трэба было карэктна прадставіць сваёй аўдыторыі. Вось за гэта я адказнасць адчуваю. А больш хіба не. А што цябе больш за ўсё радуе ў тваіх гледачах? Ну, то, што яны мне грошы плоцяць. Дай яшчэ адно нешта. Ну, мне падабаецца, што ёсць проста людзі, якія даўно адчувалі ў паветры патрэбу ў кантэнце, які я раблю, і зараз у мяне сфармавалася такое унікальнае кам'юніці. І вось я сачу за іншымі дзеячамі інтэрнэтнымі, гляджу, якія людзі іх глядзяць, ну проста па імёнах аккаунтаў, там на Ютубе, у Тэлеграме, на іншых сайтах. І я бачу, што ў мяне часта сядзяць людзі, якія не сядзяць больш нідзе ў іншым месцы. Проста ў чатах, у каментарах, на стрымах. Унікальная група людзей. Мяне гэта радуе, ў прынцыпе, гэтага мне, можна сказаць, дастаткова. То бок ёсць людзі, якім цікава тое, пра што разважаю я, якія гатовыя гэта глядзець, за гэта плаціць. Вось, а што яшчэ можна патрабаваць ад сваёй аўдыторыі? А што найбольш стамляе цябе ў гледачах? Ну, у маіх пастаянных гледачах я б не сказаў, што мяне нешта стамляе, акрамя таго, што мне перыядычна замаўляюць відэа нейкіх скуфоў, якія ляжаць на канапе, там распавядаюць пра жаночыя прычоскі, гуляюць у танкі паралельна з гэтым. Там ядуць нейкую скурку свіную і проста сліной абліваюцца. Ну, часамі людзі замаўляюць такія відэа, каб мяне пратроліць проста, або пазнаёміць з якім-небудзь такім цёмным закутком інтэрнэту, да якога мой погляд яшчэ не дабраўся. Вось. Ну, акрамя гэтага, я б не сказаў, што пастаянныя гледачы мяне турбуюць. Перыядычна на стрымах з'яўляюцца людзі, якія шмат пра сябе думаюць, якія прывыклі, што для іх робіцца контент бясплатна. Вось як я ўжо сказаў, праз усялякія гэтыя СМІ беларускія незалежныя, гэтых дзеячоў верхняга інтэрнэту, якія заўсёды спансаваліся звонку, не трымаючыся на падтрымцы ад аўдыторыі, адпаведна, ніколі ад гэтай аўдыторыі насамрэч не залежалі. І людзі, якія прыходзілі глядзець такі контент, вось як у сацыялізме проста. Людзі ўспрымаюць некаторыя рэчы як само сабой разумеючыеся. Вось, напрыклад, людзі, якія ўсё жыццё карысталіся сацыялістычнай медыцынай, яны прыязджаюць на захад і здзіўляюцца таму, што майго сына выратавалі ад смяротнай хваробы, а цяпер патрабуюць грошай. За што? За што я буду плаціць? Гэта ж проста медыцына, гэта ж проста адукацыя, гэта ж проста грамадскі транспарт. То бок людзі адвучаныя плаціць за нейкія, элементарныя паслугі. І гэта ў тым ліку тычыцца інтэрнэту. Людзі прывыклі спажываць бясплатны контент, нейкі, за які яны ніколі не плацілі і ніколі на яго не ўплывалі.
І такія людзі перыядычна на мой канал таксама завітваюць і пачынаюць рабіць сябе нейкіх пупоў зямлі, пры тым, што яны пішуць у бясплатным чаце і ні капейкі на мой контент не змарнавалі. Вось такіх людзей я часта баню, таму што ў мяне забаронена ныць на стрымах. Хоць ныццё просто цярпець не магу. Калі прыходзіць чалавек і пачынае табе тлумачыць, як табе правільна весці тваю прамую трансляцыю. Вось, а сваю аўдыторыю я прывучаю да таго, што яна уплывае на контент, які паўстае на стрымах, у яе сілах з дапамогай сваіх паведамленняў у чаце або сваіх грошай, у каго што маецца. Вось, у іх ёсць магчымасць зрабіць цікавы контент. То бок у значнай ступені контент, які я раблю, ён абапіраецца на аўдыторыю. Без маёй аўдыторыі не было б майго контенту. Ну, прынамсі, у такой форме, у якой я зараз яго ствараю. Таму я ўдзячны, канешне, сваёй аўдыторыі за такую кааперацыю. Окей, зараз пра будучыню. Якім ты бачыш беларускі інтэрнэт праз 10 гадоў? Не хочу загадваць. Не думаю пра будучыню. Думаць пра будучыню – гэта такая досыць нервозная практыка, на мой погляд. Людзі, якія пастаянна нешта плануюць, рэдка асягаюць поспех. Рэдка ў іх штосьці з іхніх планаў атрымліваецца. І яшчэ радзей гэта добра скончваецца. Хай беларускі інтэрнэт жыве, не будзем яго чапаць. Так будучыня беларускага інтэрнэту мяне здзівіць неяк прыемна. Не хочацца загадваць. Ці верыш ты ў вяртанне беларускай інтэлектуальнай культуры? Мой канал – гэта эксперымент па яе адраджэнні або стварэнні, каму як больш падабаецца. Веру я ў гэта ці не, но некаторы ўзровень веры патрабуецца, каб ствараць беларускі контент каля інтэлектуальны. Але я б не сказаў, што гэта вера фанатычная. Я цалкам дапускаю, што мой эксперымент скончыцца тым, што я асягну нейкі паталок і вышэй яго не змагу скокнуць. І так проста гэта ўсё і скончыцца. Калі б у цябе быў $1 мільён на развіццё беларускага інтэрнэту, на што б ты яго выдаткавала? Калі б у мяне быў $1 мільён на развіццё свайго каналу ці агулам інтэрнэту? Свайго канала. Свайго каналу? Ну, я б купіў сабе кватэру, машыну. Так, я б купіў сабе, магчыма, лепшы мікрафон, веб-камеру. Глядзелі бы на сапраўднае вогнішча тады, а не на... Магчыма, так. Магчыма, я б выязджаў перыядычна на прыроду, рабіў бы там трансляцыі інтэрнэтныя. Але наогул мой контент, ён проста не прадугледжвае нейкіх высокіх выдаткаў на яго. Нават калі б у мяне быў $1 мільён, я б рабіў контент прыблізна такі ж самы, як зараз. Магчыма, проста у мяне была б... Ну, $1 мільён гэта фактычна сума грошай, якая дазваляе табе не працаваць усё жыццё. Купіць сабе дом і займацца любімымі хоббі. Таму я проста забіў на ўсё і стрыміў, або там паралельна яшчэ займаўся сваімі навуковымі ізысканнямі. 72 хвілінкі, таму пры канцы давай зробім бліц. Беларусь ці Польша? Польшча. Кніга ці Ютуб? Ютуб. Навука ці творчасць? Творчасць. Раніца ці ноч? Ноч. Кава ці гарбата? Кава. Я думал, ты откажешь Кока-Кола. Гэта так. Калі б Кока-Кола была варыянтам, то, безумоўна, я пабраў. Хаця я больш люблю Пепсі-колу. Пепсі-кола лепей смакуе. Адзін беларускі творца, якога ўсе павінны ведаць. Алесь Пушкін. Адна кніга, якую ты параіў бы кожнаму. Эгоістычны ген Докінза. Адным словам, якая Беларусь сёння? Зачуханая. І адным словам, якой ты хочаш бачыць Беларусь?
Свободный. Вялікі дзякуй за твой час. У Кракаве ноч. Было вельмі цікава паразмаўляць, і напрыканцы скажы нешта прыемнае для беларусаў у Амерыцы. Так, ну, я б не сказал, что гэта ноч яшчэ наперадзе. Для беларусаў у Амерыкі асабліва няма чаго сказаць, вам ужо пашанцавала, вы ўжо выйгралі сваю латарэю. Вы апынуліся ў самай свабоднай краіне ў свеце, у самым цікавым палітычным праекце, ну, за гісторыю чалавецтва некалькіх апошніх стагоддзяў. Вось, не давайце ніколі сябе пераканаць у тым, што ёсць у свеце краіна свабаднейшая за ЗША, што ёсць краіна, каштоўнасці которой бліжэйшая вам, як беларусам, чым ты амерыканскія каштоўнасці. Окей, вялікі дзякуй.